заўжды зранку я дасылаю вам свае вітанні. Для таго, каб дасягнуць пастаўленыя мэты, варта рабіць пэўныя крокі насустрач. Кіруемся ў бок Палеся. Дакранемся да рэчаў, што не маюць матэрыяльнага ўвасаблення, але трывала захоўваюць спрадвечныя каштоўнасці. Час распачаць фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 450. І мы разам рушым наперад у мінулае Бярозаўскага раёна. Ой, тут є моя господинка, тут є доченька. Уже ж ми роботи всі поробили. І коровая спекли, бач, які хороші дівчата прийшли ж до нас. Але ж нічого ж нема довго дівчат до нашої Ганночки. То ти, господинка, не переживай, прийдуть дівчата. Давайте, що на стул ставити. Ну, давай, поки нема дівчат. Доченька, Полінка, помагай нам на стул з матерою ставити. Є, малиночок молодой, наш любов. Молодой наш любочок, щоб любив женішок, а ще й робим квіточки молодого дружинок. Ой, є, мовиночок молодой наш любочок, молодой наш любочок, щоб любив женішок, а ще й робим квіточки молодого грузинок. Мы покинули межы столицы. Проехавши 255 километров, трапляем у Бярозаўскі раён, у вёску Здзітава да наших добрых знаёмых. Тут яны зладзяць мясцовы абрад пахусткі, а я распавяду вам усё, што здолела даведацца пра падзеі з мінулага паселішча. Але найперш варта даведацца, хто сёння ў адказе за творчы працэс у студыі гуказапісу. І гэта кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Элен. Элен Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх прыхільнікаў праграмы «Наперад у мінулае». Кажуць, як карабль назавеш, так ён і паплыве. А калі прыгожа назваць спявачку, як яна будзе спяваць? Цудоўна. Згодны? Зараз традыцыйна і паслухаем, і ўбачым. Наперад, сябры. Элен, приветствую тебя в нашей студии. Добро пожаловать. Сделаю все от меня зависящее для того, чтобы песня получилась такой, как ты хочешь. А какой ты видишь эту песню, какой ты ожидаешь ее услышать? Привет, привет. Ну, я хотела бы, чтобы она была более танцевальная, более современная. Элен, спявачка, вядучая актрыса, аўтар песень, педагог, член Саюза музычных дзеячаў Беларусі, працавала ў маладзёжным тэатры эстрады. Творчую дзейнасць распачынала ў студыі Васіля Раінчыка, паўфіналістка міжнароднага конкурсу песні «Еўрабачанне 2020». Стукай до нас, може дівчатка йдуть до нашої Ганночки. Правда, дівчатка. Добрий вечір вам у хату. Добрий вечір. Чи приймете нас? Приймемо, дівчатка. Ми ж вас заждалися. Ганночка, виходь, дівчатка до тебе прийшли. Добрий вечір. Як я раз до вас бачити. Дівчатка, беріть решето і йдіть робіть квітки, бо зараз до нас прийде дружина молодого по хустки. Слава Богу, дівчата, вправились вовремя. Саму головну роботу зробили, коровая спекли. Гетак, Свєтка, да не вроком, такий ж хороший коровай наш тепер удався. То треба збиратись до молодеї, бо стемніє, то потім дороги не будемо знати як. Хлопці, де ви там ходите? Заходьте сюди. Де? Погубили всіх. Давайте, да будемо збиратись, да пойдемо до молодеї за хустками. Стріла ружа при дорозі, червоненьким світом їхав козак за дівчини, рялюсеньким світом їхав козак за дівчини, рялюсеньким світом. Дівчиненька молоденька наробила лиха, упустила
старажытным паселішчы Бярозаўскага района вёсцы Здзітава, што месціцца паміж трыма азёрамі – Чорным, Белым і Спораўскім. У навукоўцаў маецца некалькі версій, адкуль жа пайшла такая назва. Адны лічаць, што хутчэй за ўсё ў аснове слова «зодчы» – будаўнік. У мове ванаў корань «зд» азначае каменная сцяна. Мяркуецца, што менавіта такой сцяной і быў абнесены колішні горад. Іншая думка, што назвалі вёску ад ракі Дзітва. Калі мясцовых жыхароў пыталіся, адкуль яны, тыя адказвалі «з Дзітвы», адсюль і Здзітава. Добрий вечір вам в хату. Добрий вечір, вечір. Прийшов в хату багатий, да не жонатий. Чи приймете нас? Приймемо. Проходьте, сваточки, за столи садітесь. Будемо. В селі було чути. У добрий час наші діти рішили весілля зробити. добре. Усі роботи ми вже поробили, засіки повні добра, оно й сватів засилати. Є така приказка. Іван Богослав стружки розослав, а на покрову дівка завжди замуж готова. Святая покров покриває земельку листочком, а нашу головку нашої Ганночки віночком. Прийшли до вас, на вашу Ганночку подивитися, та за хустками і весільними квітками. Добре. Ганночка, виходь, винось квітку і хустку для молодого. Ой, гостей, примічаймо, кого чим назначаймо. Молодь, квіточками, а сватов рушничками. Нашому женішочку в кишеню хусточку. Ганночка, возьми ту білу хустку і положи у кишеню своєму молодому, щоб ваша жизнь була чиста і біла, бигета хустка. Ой, гостей, примічаймо, кого чим назначаймо. Молодь, квіточками, а сватов рушничками. Дівчатка, а зараз беріть квітки і йдіть вщиплюйте всю дружині молодого. Ой, гостей, примічаймо, кого чим назначаймо. Молодь, квіточками, а сватов рушничками. Прыпыняем наше гасцяванне ў вёсцы Здзітава Спораўскага сельсавета Бярозаўскага района. А брат па хусткі да маладой існаваў тут спрадвеку. У суботу ўвечары перад вяселлем нявесце пеклі каравай. У бацькоўскую хату да яе прыязджаў малады з дружынаю. А гэта чашнік, то бок па-цяперашняму сведка, 3 дружкі, гарманіст ды дзяўчаты. Сустракалі іх бацькі, нявесце ж забаранялася выходзіць. Мы вернемся ў вёску акурат пасля таго, як паглядзім, ці ў згодзе працуецца ў студыі гуказапісу кампазітару Сергею Сухамліну і спявачцы Элен. Туды-сюды падзіўлюся, азірнуся, падзіўлюся, азірнуся, не журуся. Спасибо. Первый куплет, ну, на мой взгляд, удачно. Есть над чем поработать, но я думаю, сейчас мы с тобой в процессе работы кое-какие моменты исправим. Ну, мне очень понравилось, очень прикольно получилось. Спасибо большое, класс. Я знаю, что ты из музыкальной семьи. Мало того, я даже знаю твоих
родителей. Скажи, пожалуйста, это у вас династия музыкантов? Как так получилось? Ну, у меня вариантов других просто не было, потому что с детства я ездила с папой по всяким мероприятиям, по свадьбам, по концертам. И вот в 98 году я попала в руки Василия Петровича Раинчика, и год была в его студии, поэтому у меня просто вариантов не было. Понятно. А на табуретке петь заставляли перед гостями? Я сама становилась на табуретку и пела. Хорошо, но сегодня у нас впереди еще большая часть песни, поэтому давай займемся нашей песней. О, бачите, сваточки, який жених у нас щедрий і багатий, кільки грошей положив. Нам добре. Наш молодий, багатий, бо добрий господар, не гультяй. Пізно ложиться, рано встає. Повезло вашій Ганночці. А наша Ганночка, як на небі зорка, висока, як яблуня, червона, як калина. От подивитися, які наша молода хустки зробила, настолники наткала, рушники навишивала. Вона теж не гультяй. Хай не буде чого їсти, воно було коло когось сісти. Це вже чиста правда. Заховала зозуленька саду на помості, гей, приїхали до дівчини, 3 козаки в гості, гей, приїхали до дівчини, 3 козаки в гості. Один козак коня веде, другий сіно в'яже, гей, третій стоїть на порозі, добрий вечір каже, гей, третій стоїть на порозі, добрий вечір каже, добрий вечір, стара мати, дай води напиться, гей, люди кажуть, дочка хвайна, дозволь подивитися, гей, люди кажуть, дочка хвайна, дозволь подивитися. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі Здзітава Бярозаўскага раёна. Упершыню паселішча згадваецца як горад Здзітаў у 1005 годзе. Гэта была статутная грамата аб заснаванні тураўскай епіскапіі. Пазней пісьмовыя ўспаміны можна адшукаць у іпатіўскім летапісе пад 1252 годам, калі паселішча было апорным пунктам для войска Данілы Галіцкага ў час яго вайны з Міндоўгам. У выніку ваенных дзеянняў кіеўскіх князёў супраць яцвягаў горад быў разбураны, а жыхары перасяліліся за 7 кіламетраў ад старажытнага горада на рацэ Дарагабуш у сучасную вёску Здзітава Спораўскага сельсавета, а таксама за 22 кіламетры ў Здзітава Здзітаўскага былога Углянскага сельсавета. Калісьці тут праходзілі Дняпроўска-Нёманскі і Дняпроўска-Бухскі водныя шляхі. От, Ганночка, недавно я тебе маленьку на руках носила, а ти вже й виросла. Тепер коровая спекли, а завтра повезуть тебе жити до свого милого. Живіте дружно. Да дивись, свекра звала батьком, а свекровку матірою. Добре, добре, мамо. Буду називати. Молода, молода, молода,
зноўку вяртаю вас са свята ў Здзітаве Бярозаўскага раёна сюды ў сталічную студыю. І яшчэ крыху пра сімвалы абраду пахусткі. Маладая першай клала ў кішэню маладога чыстую белую хусцінку. Для пары яна азначала пачатак новага светлага жыцця. Для астатніх жа дзевак-дружак сімвалізавала жаданне хутчэй таксама выйсці замуж. А вось якія дзеянні і рытуалы па стварэнні новага аблічча старой песні ладзяць у студыі гуказапісу Сергей Сухамлін і Элен, зараз разам і даведаемся. Зацвіла ружа кветка ў саду моя перша, а я яе дай сарвала, дадому прынесла. Ой, дадому, ой, дадому, ой, дадому, кветку я принесла. Элен, ну мы неплохо движемся с тобой, 2 куплета. Конечно, получается результат неожиданный, но у тебя очень интересный голос, у тебя достаточно интересные низа такие. Спасибо. А много ли предложений поступает от известных авторов? Ты с кем-то сотрудничаешь постоянно? Да, предложений достаточно, притом из авторов разных стран, не только из Беларуси. И Россия мне предлагает сотрудничество. И давай займемся финализацией песни. Можешь поимпровизировать в конце. Ой гуляв, що буду ніколя, омоти шаровар, що дівчата дарував. Наша Ганна хороша, наша Ганна пышна, за кого хотела замуж, за того и вышла. А як тяжко привыкать, ждет мама гладь, вот ей не приходится, мамы так не хочется. Молодий, молоду, посадив на яду, вставай, молода, бо з тобою вода. Яшчэ колькі гістарычных фактаў з мінулага адной з 2 вёсак Здзітава, што ў Бярозаўскім раёне. Самы першы вясковы храм узгадваецца ў кнізе судовых справаў літоўскіх пад 1567 годам. Але ён згарэў у 1863. Цяпер на гэтым месцы ўсталяваны памятны знак. Пасля ні аднаго разу царкву адбудоўвалі нанова. Цяперашняя царква Раства Прасвятой Багародзіцы ў Здзітаве была пабудавана ў 1992 годзе. Што тычыцца больш ранняй гісторыі, то з другой паловы 15 стагоддзя быў вядомы Здзітаў гарадок, інакш Здзітаў дварэц каля возера Спораўскае. Цэнтр дзяржаўнай воласці Слонімскага павета Троцкага ваяводства. У 1452 годзе значная частка воласці была перададзена пінскаму князю Юрыю Сямёнавічу. Потым Здзітаў падараваны Казімірам, каралём польскім і вялікім князем літоўскім, княгіні Швітрыгайлавай. Ну що, нагулялись, напились, пора нам і до хати вже. Ну, треба збиратися. Завтра рано вставати, церкву То їхати. подождіть, сваточки, ще ж треба на вас рушники пов'язати. Щоб усі бачили, що це вожаки. Ой, збираємось до хати, завтра рано вставати. Завтра рано вставати, весілля починати. Наші коники сиві усе сіно поїм. Усе сіно й солому дай пора нам додому. То ще, сваточки дороженькі, давайте, як у нас заведено, вип'ємо по оглобельну. О, то ми стоїмо. Оглобельну стоїть. Ой, випила, закусила, сама себе похвалила.
что спасибо тебе большое за то, что ты вот своей улыбкой, своим настроением добавила в эту песню своего шарма. Спасибо огромное. Понравилась ли тебе работа? Мне очень понравилось, как получилась песня. Спасибо большое. Спасибо за то, что пригласили. Всегда очень приятно участвовать в таких программах. Спасибо и тебе. Ждем еще и больших-больших тебе творческих. Спасибо. Мы з вами сталіся сведкамі таго, як нанова адраджаецца старажытная народная песня і завіталі па хусткі. Так называецца вясельны абрад у вёсцы Здзітава Бярозаўскага раёна. Зараз ацэньваем, як загучыць «А я ў сад не хадзіла» у выкананні Элен і прызначым спатканне праз тыдзень. Поедем у слынную вёску Клятная на Піншчыну на рэканструкцыю вяселля ад сталічнага народнага ансамбля «Шчодрыца». І традыцыйна ўсе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Один гарный чорнобривий, гэта мой миленький. Один гарный чорнобривий, мой миленький. Туди-сюди подивлюся, озирнуся, подивлюся, озирнуся, не журуся. Туди-сюди подивлюся, озирнуся, подивлюся, озирнуся, не журуся. Ой, молода была, молода была я. Працуем? Хоч і багатий, не так сказав. Ой, де мої слова? Бо рано ложиться. Здымаем. Мне микрофон лучше не давать. Нет, он в самую глубь пробирается. Что, и все?